Руки прэч ад Казахстана. Зянон Пазняк. 7 студзеня 2022 года. Ад беларускага нацыянальнага сакратарыяту. Чытае Вера Хортон. Руки прэч ад Казахстана. Казахі паўсталі за лепшую долю. Падтрымліваем казахскі народ у ягонай барацьбе з аджылай дыктатурай і здрадай. Падтрымліваем у змаганні за айчыну і свабоду. Бунт і расстрэлы людзей у Казахстане – гэта перш за ўсё праявы агрэсіўнай палітыкі Масквы, змовы Пуціна і Такаева. Пуцінскі і лукашысцкі рэжымы, а таксама залежныя ад Расіі рэжымы Арменіі, Кіргізстана і Таджыкістана паслалі войскі ў Казахстан і выступілі ў ролі калектыўнага агрэсара і інтэрвента. Наш адказ – рукі прэч ад Казахстана. Што датычыць менскага сатрапа, які самавольна паслаў беларускае войска ваяваць у Казахстан, мы павінны адзначыць тут грубае парушэнне законнай канстытуцыі Беларусі. Беларускае войска не мае права ўмешвацца ва ўнутраннія канфлікты іншых краін. Антыпраўны ўчынак Лукашэнкі кладзецца чарговай улікай у спіс злачынстваў гэтай асобы перад народам Беларусі. Гэтак жа, як і адказнасць яго за смерць людзей, якіх ён паслаў у Казахстан паміраць за інтарэсы маскоўскай клікі Пуціна. Беларускія войскі мусяць быць адкліканыя з Казахстана і вернутыя ў Беларусь. Згодна законнай канстытуцыі, прынятай Вярхоўным Саветам у 1994 годзе, Беларусь ёсць без'ядзерная дзяржава, якая імкнецца да нейтралітэту ў міжнародных дачыненнях. Гэтага трэба трымацца беларусам і не хадзіць на незаконныя рэферэндумы па незаконнай псеўдаканстытуцыі, якую хоча навязаць беларусам сатрап і Газпром апазіцыйная здрада. Каб ва ўгоду Маскве ліквідаваць палажэнні пра нейтральныя адносіны і без'ядзернасць нашай краіны, ды лягчэй уцягнуць Беларусь у чужую вайну. Памятаем пра радзіму. Беларусь перадусім. Чытала Вера Хортон.